прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына. Што ты такое чытаеш? Прадзеды, спадчына. Я рыхтуюся да фэсту экскурсаводам нашага музея «Беларуская хатка». А што гэта музей? А кто гэта экскурсавод? А кто жыве ў музеі? А што там робіць? Чаго туды ходзіць? Пайшлі, я табе пакажу музей і пазнаёмлю з яго гаспадаром. Он лепш за ўсіх адкажа на ўсе твои пытанні. Ведаеш, пайсці ў наш музей – это адправіцца ў незвычайную падарожжа ў мінулае. Гаспадар музея Дамавік Амелька вельмі робіць парадак і знае ўсе гісторыі пра музейныя экспанаты, які знаёмяць з побытам і культурай беларусаў, людзей добрай душы і шчырага сэрца. Привет, на окна позираюсь, нібито у гості запрошають. Ну, добрий вигляд хата має. Цікаво, що нас тут чакає. Добрый день усім вам, наші ягомості. Дякую, що в музей ви завітали в гості. Я гаспадар музею Дамавік Амелька. Милості прошу кожного в нашій хаті беларускага селяніна, гостем бить. У хаце беларуса ўсё мела сімвалічнае значэнне. Нават вось парог. Месца незвычайнае, тут жывуць душы продкаў. Каля парога падкова, абавязкова на шчасце. Няхай усяго будзе багата і шчасцем поўніцца хата. Мяне моя бабуля вучыла, а я вас вучу. Перш чым важную справу рабіць ці гасцей сустракаць, трэба хату прыбраць, стол чыстым абрусам заслаць, хлеб, соль на стол пакласці і свечку запаліць. Ён быў і бедны, і багаты. Багаты рэдка быў на святы. За тым сталом пілі і елі, а елі найчасцей, што мелі. Шмат сіл і ўменняў укладвалі нашы продкі ў будаўніцтва, але зруб так і застаецца зрубам, як яго не ўпрыгожваем. Жыллём ён стане толькі тады, калі яго сагрэе цяпло вогнішчам. Таму галоўнай часткай любой сялянскай хаты быў пакой з печчу. Яна і дала назву ўсёй пабудове – хата. У хату ўвойдзеш, пры парозе з гліны печ стаіць. На ўсю хату, як ураднік, з-пад лба глядзіць. Ёсць такі выраз – танцаваць ад печы, бо менавіта печ планавала хату. Нязгасны вечны агонь у ачагу быў для беларусаў сямейнай святыняй, сімвалам шчасця і дабрабыту. Я, дарэчы, за печчу жыву. Ажыўлялі вясковую хату і рэчы, зробленыя рукамі гаспадароў і вясковых умельцаў. Вось абавязковая ў сялянскім ужытку рэч дзяжа. У ёй заквашвалі цеста і адбываўся цуд. Невялікі кавалачак цеста ў ёй быццам бы ажываў і рос, рыхтуючыся ператварыцца ў духмяны каравай. Згодна з павер'ем, трымалі дзяжу ў пэўным месцы і ні ў якім выпадку не давалі ў пазыкі ў чужую хату, каб не пакрыўдзілася. Насупраць печы размяшчаецца бабін кут, дзе стаіць кадушка для вады, драўляныя вёдры, даёнкі, апялушкі, сальніца, маслабойка. Адным словам, усё тое, што трэба было жанчыне у гаспадарцы. Прадметнае асяроддзе сялянскай хаты пачыналася з так званай калясценнай мэблі, якой у хаце было няшмат, ды разнастайнасцю яна не адрознівалася. Стол, лавы, скрыні, услочак для вядра з вадою, вось бадай і ўсё. Уздоўж сцен ішлі шырокія лавы. На іх сядзелі і ноччу маглі спаць, асабліва калі бывалі госці. Перад лаўкамі стол, заўсёды дужа белы, бо яго часта шкрэблі нажом. Гліняны посуд быў гаспадарцы. Ён і сёння карыстаецца попытам. А ў нашых прашчараў гліняныя вырабы былі на любы густ і для розных патрэб. Збанок, гарлач. Яшчэ плеценыя кошыкі меліся, а пад столлю ў кожнай хаце вісела калыска. Шырокі, высокі, акованы куфар, малёваны вокал, з клямкай са сталі, вопратку, тканіны, адзенне, каштоўныя рэчы сяляне захоўвалі ў скрынях куфара.
Майстравалі іх з дрэва, абівалі для трываласці жалезнымі палосамі. Чым больш дастатак у сям'і, то і куфар у хаце больш. Таму куфар – гэта дабрабыт і духоўнасць у хаце. Абавязкова ў хаце мясціліся і прылады ткацтва. Калаўрот, прасніца, шчотка, цукала, верацяно, матавіла, чаўнок. Быў час, калі ў вёсцы ўсе былі папрадуханы, пралі доўгімі зімовымі вечарамі за прасніцу. Давесці тканіну да розуму гаспадыні дапамагалі пральнік і качалка. Самы пячэсны кут у вясковай хаце – сапраўдны куточак храма. Гэта покуць, дзе пад самай столлю вісяць абразы і асвячаюць хату і жыццё людзей. На абразы гаспадыня вешае узорныя рушнікі, набожнікі. І сёння ў нашым музеі ёсць такія рушнікі. На іх можна ўбачыць рознакаляровыя узоры і кветкі, якія нагадваюць пра тое, што шчасце складаецца з простых і важных рэчаў. Гэта жыццё і надзея, каханне, сяброўства. Нягледзячы на цяжкія ўмовы жыцця, на непасільную працу беларусы не страцілі пачуцця прыгажосці. Вышыўкі на святочным адзенні, ткацтва, вязанне шыдэлькамі і прутамі, разьба па дрэве сведчыць аб высокім мастацкім гусце народа. А ці ведаеце вы, што сёння, 10 лютага, мой святочны дзень, дзень дамавіка? Таму мы з вамі запальваем хатні агней у лупцы з жытам. Ставім яго на покуце. І захаваем на працягу ўсяго года, што прынясе ў нашу хату багацце і шчасце. Беларуская хата – найлепшая хата. Паўтараю я гэта ізноў і ізноў, бо з яе прараслі нібы жыта зярняты, беларуская шчырасць, спагада, любоў. Сёння экспанаты нашага музея – гэта самы сапраўдны скарб, наша спадчына, а ў ёй карані і сіла народа. А калі вы думаеце, што ў музеі можа быць нецікава, то вы яшчэ не ведаеце пра наш музей «Беларуская хатка». Наведаць які ёсць як мінімум 3 прычыны. Першае. Трапіўшы ў наш музей, вы зменіце ўяўленне пра музей як цуды за шклом і зможаце дакрануцца да сапраўдных жордаў і калаўрота. Пачуўшы паценне плеценага кошыка, узяць у рукі кужэльны прас ці лучнік. Кожны прадмет нашага музея даступны вашай далоні. Пакладзі далонь на любы прадмет, і ты перанясешся ў той час, калі ён быў зроблены. А калі вы любіце наведваць музей у адзіноце, вам у дапамогу мы прапануем распрацаваны намі аўдыягід. Другая прычына. У нашым музеі вы трапляеце не проста на экскурсіі, а на урокі народнага майстэрства. Не толькі пабачыце, як надавалі форму гліне, лазе, саломе, але і зразумееце сувязь паміж арнаментам і жыццём беларуса. А спецыяльныя вячоры раскажуць пра музычную душу народа – беларускія цымбалы. Трэцяя прычына. Яшчэ ў нас можна пагуляць па інтэрактыўнай гульні і здзейсніць захапляльныя падарожжа-квесты, падчас якіх вы зможаце пазнаёміцца з тымі, хто жыў у гэтай хаце раней. Сядзеў на той жа лаве, паліў печ, плённа працаваў. Пачуеце іх галасы. Такія заняткі будуць цікавыя нават самаму няўрымсліваму наведвальніку. А яшчэ вас заўжды чакае хатня, утульная атмасфера. Мы можам здзівіць кожнага. Любы, нават самы маленькі музей – гэта жывая памяць чалавецтва, сапраўдная машына часу, якая дазваляе напрямую сутыкнуцца з мінулым і адчуць рух гісторыі. Таму прыходзьце ў музей часцей, не абыходзьце нашага парога. Калі будзе ісці побач, ваша дарога!